Да. Чужа. Чужа. Коти. Ваза. Ваза. Чужа. База. Маленькі Ілля ў свае 6 толькі вучыцца разумець свет і размаўляць. Першыя гукі ён пачуў каля 2 гадоў таму, калі ў правае вушка імплантавалі слухавы апарат, а дыягназ двухбаковая нейрасэнсорная тугавухасць быў пастаўлены ў 2 гады. Он просто перестал нас хорошо слышать. Где-то каждый раз надо было ему громче говорить. И потом мне в один прекрасный момент не понравилось, что он меня вообще не слышит. И мы обратились в Брест к сурдологу. И наш, как говорится, диагноз подтвердился. То, что мы думали, что он нас не слышит. Атрымаўшы накірунак у мінскі цэнтр оталарынгологіі, сям'я Іўковіч пачала барацьбу за паўнавартаснае жыццё сына. Першыя крокі былі няўдалыя. Хлопчык год насіў спецыяльны слухавы апарат, але безвынікова. Маці зноў звярнулася да спецыялістаў. Я уже сама начала врача просить, чтобы нам сделали операцию. Хотя бы, чтобы хоть немножко слышал он. Но врачи сказали, зачем вам? Это уже очень поздно. 4 года почти ребенку. Как бы поздновато. Говорит, реабилитация будет очень-очень тяжелой. Но мы все равно настояли на своем. Ну, как это так, что у нас ребенок слышать не будет? Настаялі. Пасля аперацыі прайшлі сапраўды доўгую і цяжкую рэабілітацыю, але ніколі аб гэтым не шкадавалі. Зараз задача бацькоў навучыць Іллю разумець тое, што ён чуе, і выказаць свае думкі. Для гэтага прыходзіцца ездзіць на заняткі ў Мінск, тыдзень 600 рублёў і, канешне, выконваць хатнія заданні. Аднак, каб хлопчык максімальна сацыялізаваўся і мог вучыцца на адным узроўні з іншымі, патрэбна яшчэ адна аперацыя на левае вушка. Выканаць яе ў гэтым узросце бяруцца ўрачы Польшы. Але на гэта патрэбна 32 тысячи еўра. Сюда входит и операция сама. Потом входит и закупка импланта, речевого процессора, проживание в клинике и, получается, год реабилитации тоже в клинике. Бацькі спяшаюцца, таму што час працуе не на здароўе Іллі. Чым далей адкладваць аперацыю, тым складней і даражэй яна будзе. Да і вучыцца хлопчыку трэба. Тым больш прага ў яго да гэтага ёсць. Ён вельмі актыўны, усім цікавіцца, асабліва тэхнікай, добра фантазіруе. Он очень любознательный, он очень умный, он очень смышленый. В саду его воспитатели очень хвалят. Не даць такому хлопчыку шанец на паўнавартаснае жыццё і самарэалізацыю проста нельга. Зараз на дабрачынным рахунку крыху больш за 9 тысяч еўра. Бацькі Іллі спадзяюцца, што з дапамогай добрых сэрцаў у іх атрымаецца сабраць неабходную суму і адчыніць сыну дзверы ў такое яскравае, поўнае гукаў жыццё.